Планета Аракис прыгожая, калі сонца стаіць нізка. Сонца быццам тоне ў пяску, а ў паветры зіхаціць спайс. Чужынцы спусташаюць нашу зямлю ў нас на вачах. Іхняя жорсткасць да майго народу – гэта ўсё, што я ведаю. Што будзе з нашым светам? Хлопцы, ей. Дункан, магу табе даверыцца? Вядома, можаш. Я зноў бачыў сны. Пра дзяўчыну на Аракісе. Я не ведаю, што гэта значыць. Сны гэта цікава, але важныя рэчы адбываюцца, калі мы прачнёмся. Нішто сабе, ты памацнеў? Праўда? Не. Мы род атрыдаў. Няма такога загаду, які мы не прымем, і няма такой веры, якой мы здрадзім. Усміхніся, гурні. Я і так усміхаюся. Імператар загадвае нам прынесці мір на Аракіс. Род атрыдаў прымае загад. Я ведаю цябе. Нешта абудзілася ў маім розуме. Трэба сустрэцца са сваім страхам. Пайшлі са мной. Ты мусіш быць напагатове. Ты ніколі раней не сустракаўся з харконамі. Яны не людзі, яны не людзі! І сын герцага бачыць зашмат. Моя цюна. Забі усіх. Боже! Падняць усе баявыя машыны ў паветра хутчэй! Гэта вынішчэнне. Яны выразаюць членаў маёй сям'і па адным. Яны б'юцца як дэманы. Тата, што калі я не будучыня роду атрыдаў? Вялікі чалавек не шукае лідарства. Яно пакліча яго само, і той адкажа. І калі тваім адказам будзе не, ты ўсё адно будзеш адзіным, хто мне патрэбны. Сын. Калі нешта здарыцца, ты абароніш нашага сына. Цаной свайго жыцця. Толькі разам у нас ёсць шанец супрацьстаяць імперыуму. Час надышоў.